Эй, дядюки, зацаніце, што надыбаў. Ого, там што, скарбы? Нават лепей. Быў я на гарышчы деда? Толькі уявіце, аказваецца, ён апантаны фанат Вольфенштейна. Ого, дзед дае, толькі паглядзіце. Фу! Я дрыць калацець, гэта што за логатып з Вольфенштейна? Што, забылі? Паслухай, не ведаю, як табе сказаць, але зацаніце, я злыдзень з Вольфенштейна. Пайду нашым пакажу. Эй, народ, Розенберг, зацані! Твой дзед не гуляў у Вольфенштейн. Сур'ёзна, а адкуль тады ачыўкі? Ох ты шалять! Ох, дядуля, стары ж ты задрот. Косплею. Хто ж мог подумать? Ты што, нічога не чуў пра другую сусветную? Не, я прагульваў гісторыю, каб пагуляць у Вольфенштейн. Воу-воу-воу, а паглядзіце-ка на гэты чыкельдончык. Папяровы гайд па гульні. Гэта Майнкамф. Мусіць быць Вольфенштейн па-нямецку. А боже мой, гэты гайд падпісаў Адольф Гітлер. І я не ведаю, хто гэта. А тут... Ну не. Здаецца, дзядуля ездзіў на сходкі фанатаў. Якія сходкі, чувак? А вось і дзед. О, а гэты мужик апрануты зусім як фінальны босс. Здаецца, яны сябравалі. Я фізічна адчуваю зло ад гэтай скрынкі. Мужик, гэтыя фоткі з 30-х. Ніякай гульні тады не было. Не ведаю, можа ім даслалі ранні білд. Здаецца, ён неяк датычны да распрацоўкі гульні. Схемы, табліцы, дыяграмы нейкія. Вон ататнік з імёнамі. Дзядуля займаўся чымсьці важным. Ды тут усё. Ён усё ведаў. Ён з блізкага кола. Хлопцы, здаецца, мой дзед быў першым, хто дайшоў да фінальнага боса ў Вольфенштейне. Ён апісвае яго тут, ва ўсіх дэталях. Калі ласка, скажы, што ён памёр. Не. Жывейшы за жывых. Дагэтуль тусіць у Рыа-дэ-Жанейра. Хай шчасціць. Ды годзе табе! Ты не можаш гэтага не ведаць! Пачытай ты кнігі або пагавары з кімсьці ў інтэрнэце. А я ўжо. Я паказаў гэтыя скарбы ў інтэрнэце. Аказваецца, ёсць і іншыя апантаныя. Скажы, што на гэтым усё. Не, са мной звязаліся прадстаўнікі неафіцыйнага фан-клубу Вольфенштейна, і яны едуць сюды, каб ладзіць косплей у нашым офісе. Іх да халеры. Так, і ўсе ў татушках з Вольфенштейна.